запяешь. Вось табе вясна птушачак, а ты нам іх прынесла. Саракі сёння. Саракі сёння, прывітанне, сябры. Во, Іван Іванович, глядзіце, даверыў мне вось такі музычны інструмент, а з вами ўжо кулінарна-фальклорнае шоу «Еш, пакуль не запяеш». Іван Кірчук. І Сяржук Марко, але не ведае, што Не яшчэ магу грошы дарвацца. за гэта аддасць. Так, ну што ж, саракі саракамі, я думаю, што ўжо самыя здагадлівыя і знаходлівыя зразумелі, што мы сёння будзем гатаваць. Гэта Варэнне. будзе варэнне, да, варэнне. Гэта будзе борщ, а называецца ён, ведаеце, як борщ на дождж. Вось, на дождж. То бок, ну, А на калі сонца таксама? дождж, ведаеце, можна з сябрамі пасядзець, ну, вось кампаніі, і ён там паціху пыхціць сабе, ды і ладно. Таму глядзіце, што ў нас ёсць. У нас ёсць морква, у нас ёсць цыбуля, часнок, які пойдзе ў самым-самым канцы, сельдрэйчык, ці сялера, які яшчэ кажуць, бурачкі. Бурачкі можаце браць кіслыя, но у нас марынаваныя. І вэнджаныя свіныя рэбры у нас. Кабы. No. Для перадачы «Еш, пакуль не запяеш» мы ўсё набываем у краме «Віцебскія прадукты», бо тут прадстаўлены ўсе вытворчыя прадпрыемствы Віцебскай вобласці. Шукайце на паліцах гандлёвую марку «Віцебскі экапрадукт» і атрымлівайце асалоду ад нашых мясцовых натуральных прадуктаў. Дарэчы, гандлёвая надбаўка на гэтую марку у віцебскіх прадуктаў усяго 5%. Я пачну з таго, што трэба нарэзаць рэбрышкі. Ну, а я скажу, што саракі – гэта свята вясенняга раўнадзенства. І тут якраз уже пачынаюць спрачацца дзень і ноч. І вельмі цікава па энергетыцы, таму што калі хоць трошачкі дзень прыбывае, то ён што перамагае. Перамагае. То была цемра, успамінайце, як это было даўно, такі быў кароткі у нас дзень, такая доўгая ноч. А зараз вось усё выраўнялася, і гэта зноў мае такую, на мой погляд, вельмі цікавую энергетыку. Кажу, што ў гэты дзень прылятае да нас 40 выраяў. Кажу, што ў гэты дзень сарока, яна сплятае сабе гняздо з 40 пруточкаў. 40 пруточкаў. Як яна іх лічыць, я не ведаю, але... Яна пакуль там, вы пакуль лічыце разам з сарокай, я закіну ўжо кіпень у нас ёсць. Закіну сюды, зараз падбаўлю аганёчку. Закіну туды рэбрышкі. Закіну. І з іх таксама, дарэчы, накіп таксама будзе, не гледзячы на тое, што яны вэнджаны, таму, ну, прыбірайце яе, вядома. Так, гэта ў нас ёсць. Паціху будзе пыхцець. А я гэтым часам яшчэ што зраблю? Трэба нам нарэзаць цыбулю, нацерці моркву, сельдрэйчык наш і закінуць усё гэта на патэльню, зрабіць такую зажарачку. Кажу, што ў гэты дзень трэба абавязкова пераламаць 40 дошачак, достачак, так, і парваць 40 якіх-небудзь нітачак. А хтосьці завязвае нават 40 вузельчыкаў. А вы рабілі такое? Ну, хоць што-небудзь з гэтага? Не рабіў. Ведаеш, так адбываецца, калі ўжо інфармацыю атрымаў, то ўжо позна. Піць баржомі. Всё ўжо. Кажуць, што калі, напрыклад, у цябе ёсць хвароба нейкая, або ты грошай не маеш там, ты бярэш вяроўку і завязваеш кожны дзень вузельчык. 40 дзён, 40 вузельчыкаў. І калі прыходзіць гэта свята, ты гэту вяроўку аддаеш мужчынам развязаць за грошы або за гарэлку, што патрабуюць у цябе, а дзеткам маленькім аддаеш за цукеркі. І вось яны развязалі ўсе твае праблемы, уся твая хвароба, што? Знікла. Вось гэты дзень, вось тая вага, на мой погляд, такая ўсё прыводзіць у раўнадзенства такое. Ну так. Оп. Оп. А які там у нас яшчэ, гэта ж, ну, з саракамі і птушкі таксама звязаныя? Звязаныя птушкі, але яшчэ, ведаеш, вернікі святкуюць у гэты дзень свята 40 мучанікаў севасцейскіх. Таму да гэтага свята прымеркавана і такое рэлігійнае свята.
Ну, птушкі, зразумела, кажуць, што адзін з першых прылятае жаўрук да нас, што ён менавіта зімуе пад каменнем. Але дзед адзін сказаў, які пчаляр, што неправда, пчала першая прылятае. Пчала? Да, я бачыў. З выраю. З выраю прылятае першая пчала. Відаць, такая вялікая, як і птушка. Таму... Я ж уже вам казаў, памятаеце, кажу, што на Беларусі ж пчолы яны як гусі. Таму, да. Можна тушыць з мясам. Пчолы, Іванович, тушеные пчолы. О, боже, якое святотатство. Так, ну что, я зараз подлью крыху алею на пательню. Так. А не, от ти смієшся, цікаво, але аднойчы... Я ще одразу Ну давай, ти, потім я. Не, я просто одразу сельдерейчик буду. Распавядала одна бабуля такое, што менавіта у пана былі такія кухары і кухаркі, што здзіўлялі заморскіх гасцей. Напрыклад, прыносілі торт у сярэдзіне меў марожанае, а ў сярэдзіне марожана было такое дупло, і там сядзеў голуб. Калі разразалі гэты торт, вылетаў голуб. Жывы. Жывы. А да гэтага яшчэ ўся гэты бок... Ну і начынне там у гэтым торце. Не, слухай, ну, а да гэтага... голуб же стрэсаваў у гэтым торце. Не, мне здаецца, што ён спаў, таму што да гэтага яшчэ гэты бохан нізкі, яго запекалі ў пячы. Ну, мне так распавядалі. І што калі людзі прыязджалі на гэта свята, торт разразаюць, там вылятае голуб жывы. Ну, мне здаецца, яны ведалі тыя тайны, якія мы сёння з табой. Мы, правда, з табой гэта не будзем рабіць, тому што мы не ведаем як. Голубоў у торт. Но мы з пчоламі паспрабавалі. Так, ну што, трэба нацерці моркву. Я просто уяўляю гэтую сцэну. Ну, можам зрабіць толькі не для гледачоў паглядзець, як гэта будзе. Ці пакусаюць нас пчолы, ці не. Правды. Так, морквочку. Агу вясна зайграў, агу красна, таму што ўжо пачыналі ў гэты час і веснавыя песні спяваць. Пачыналі гукаць вясну. А, дарэчы, дзяўчаткі, якія выпякалі жаўрукоў, яны маглі паваражыць. Напрыклад, надзявалі на палку жаўрука і кідалі. У які бок паляцеў, ну, можа так круцілі, можа так А круцілі. калі нармальнае цеста прыліпла, то ты не выйдзеш замуж у гэтым годзе. Усё, да? Так. Сядзі і жуй жаўрука гэтага. Ну і кідалі, у які бок адляціць, з таго і боку і чакай жаніхоў. Цікава. Ну, сёння нікога не здзівіш, таму што у кожнага ёсць пашпарт і візы. А старадаўнія часы. Трэба ж было ведаць, там палякі, там літоўцы жывуць, Ну так. там Украіна. З якога боку там замежны гость? Чакай, прыедзе Літва, будзе бітва. Зараз межы зачынены. Куды Але птушкам гэта не патрэбна. Толькі глядзі просто з якой вобласці жаніх ты будзе. Кальцаваць Кальцаваць. жаніхоў. Жаніхоў. Так, ну што, закінем нашу моркву да цыбулі і сельдерейчыка. Хай яны тут посмажацца, радуюцца, пазнаёмяцца. Яшчэ крыху дадам алею. Іван Іванович зноў некуды паскакаў там. Ну, гэта я ўспомніў, што аднойчы быў на нейкім свяце, там, дзе з гарбатай знаёмілі. Сказалі таксама, гэта маладая гарбата, потым залілі, сказалі... А в сэнсе, ну, гэта чайная цырымонія была. Так, яна пастарэла, потым уже старую п'ем, і там толькі вада, уже няма нічого той гарбаце. Так і ты расказваеш, каб яны пасябравалі. Ну, як жывыя істоты. Ну, так можна, ведаеш, кожную страву зрабіць такую філасофію, як хоча сябраваць, не хоча сябраваць там. Напрыклад, узяць малако і селядзец, ці будуць яны сябраваць. Малако і селядзец сябруюць. А колькі вось мы будзем яшчэ, дарэчы, тут у хуткім часе неяк рабіць запеканачку такую з бульбы і селядца. Вымачыць трэба селядзец. Так, і не толькі селядзец, шмат якой рыбы трэба вымачыць у малаце, па-першае, пах гэты сыходзіць. І абсалютна нармальна. А глядзіце, як скандынавы у іх, якія яны супы робяць. Это ж малочныя супы з рыбай.
Я щиро кажу, я... я не частаваўся. Не з-за того, што там баязлівы, што нешта там можа здарыцца такое, да? Пануши. Пра што заўгодна. Але сэнс у тым, што неяк не трапляўся мне на вока. Звычайна, гэта з чырвонай рыбы. Чырвоная рыба і малако. І гэта, наколькі я ведаю, традыцыйны фінскі суп. Такі, я ўвогуле не вельмі так супы. Боршчык я люблю, а ўсё ж такі чырвоную рыбку я магу і так. Салёненька з'есці, і навошта я і варыць тады. Пайду памяшаю. Добра. Глядзіце, у нас якая тут оранжево-зялёненькая такая поджарочка зараз атрымліваецца. Ну і трэба глядзіце, пра што я казаў. Калі варацца нават вэнджаныя, не то што сыры, усё роўна невялічкі накіп збіраецца, яго трэба абавязкова адсюль выдаліць. Трэба выдаліць. Всё. Хай яны тут варацца, а гэта тушыцца. Ну што, Іван Іванович, трэба нам закінуць нашу зажарачку. Так, і бурачок, асноўны інгрэдыенцік, таксама пойдзе ў нас зараз. Так. Сюды ўсё залятае. Так. І нашы бурачкі. Оп. Вось ён, борщ. На дождь. Мне еще холодно, ведаеце. Пакуль не з'ем, відаць, не сагрэюся. Так. Ну і што, у нас тут з Іваном Івановичем, як заўжды, мы запаслівыя. У нас ёсць тут крыху пюрэшкі з цыбуляй. Гэта калі у вас засталася. У нас засталася. І не ведаеце, што рабіць. Да, засталася пюрэшачка, і мы вырашылі таксама у паніровачку лёгенькую, на патэльню, якую мне зараз трэба памыць. Зрабіць такія шарики. Можна пляскаць. Матуля брала так, пляскала і на патэльню, і ўсё. А мы шарики зробім. Давайте. Зробім шарики до нашага борща. З мясом. Так, пюрэшачку бярем. Шарик у паніровачку. І будзе цудоўны такі дадатак да борщу. Оп. Оп. Лепей, канешне, ручкі смачыць, але ўжо няма часу. Куды паляціш, шэр салавейка далёка, і куды паляціш, шэр салавейка далёка. А я палячу цераз 3 сады ў 4, а я палячу цераз 3 сады ў 4, а там у мяне ўсе пташачыкі влюблёны, а там у мяне ўсе пташачыкі влюблёны. Пасаж. Не удаўся. Так, ну такие не то, что шарики такие, комячики. Які повар, такі шарики. Что ёсць? Не, пакруці, можа. Не, трэба было ручки смачыць спачатку. Ну, я ўжо. Ну, будзе у нас такія сялянскія камячики. Ну што, все нормально. Ну что, камячики полетели под суправаджэнню. Давайте. Оп, першы пайшоў. Другі, Іван Іванович. Опа, третий. А четвертый. Нет, все 10. О, мы так по крузе их поставим. Все, есть. Камячики готовы. Я буду литерально праз пару хвилин.
І глядзіце, што ў нас яшчэ ёсць. У нас ёсць часнок, які трэба дадаваць у боршч, калі ён уже в прынцыпе гатовы. Вось выключылі, хоп, закінулі туды вось такі ўжо такі-сякі часнок, зеляніну і далі пастаяць там у баршу 5 хвілін. Не закидывайте зеляніну і часнок адразу, калі пачынаеце яго варыць. Бо ён проста выварыцца і таго смаку і паху не будзе. А нам патрэбны араматны борщ на дождж. І адразу з бачку тут і зелянінку бахнем. А вось зараз ужо, там нам засталося варыцца яму літаральна 5 хвілін, можна закінуць яшчэ Лаврушку. Лаврушку закинули. Ой, треба перевярнуць наши камячики. Мячики. Все. Ну і зелянінку яшчэ таксама подрежем. І будем уже хутка выключаць наш борщ і закидывать усю гэтую смакату духмяную. О! Ну все, чакаем 5 хвілін і закидываем. Гульня, наприклад, можемо погулятися. Давайте. Ну, наприклад, З радістю. коли я скажу там летять гусі, ти зробиш так, летиш. Так? Ну, можеш менше. Летять там, летить жоров. Что вы мне крылы подрезаете? Ну, давай, летить жоров. Так. А зайці летять? Не. Ну, а ти повинен був Скачуть. показати. А на що? Помилка. А за помилку штраф. Штраф. Тому, коли у вас є гості, сидите довго за столом, можна погулятися. Ну, вот так давайте називаєш погуляем. птушки, Давайте я ще коли что-нибудь. називаєш птушки, летять дятли, летять гусі, летять свині. Все, да? Так, все, штраф. Все, штраф. Пропускаете, той гость. Пропускаю, все, и он Тост пропускає. пропускає. Да. Не п'є вже Сачок, більше. тільки сачок. Так. Ну вот така, бачите, вам гульня. Добре, давайте зараз я там розберуся, і ми вже вернемся з готовим, спроби, амаль да, що вже борщом. Пойдем і закинем, глядите, то, що я вам казав. А ось, сам лес не забив. Зараз виключаємо плиту, все. І ось тепер ми закидуємо сюди чеснок і зеленину. І все це накриваємо, і хай він 5 хвилин відпочне і не броняє ось усіми гэтымі пахами. Иван Иванович, давайте уже. Плеснем волшебства. О! Золотые словы! Оп! О! Глядите, якая пара йде. Так, треба ж нам ще наші комячики, да? Так. Прикусочку достати з пательники. Ой, які смішні отрималися. Ти Іван Іванович придумав. А давай. Там Маленький называется Все пам'ятає, там, кажу, у тебе Іванька. пюрешка засталася. Маленький Иванька, а великий Иваны. Колдуны Иваны. Колдуны Івани. Да. Оп. Замість хліба у нас будуть. Да? Ну, але нічого не пропаде. Добрые господинки, все Ну, а як же ж. Так, ну, Іван Іванович, ви сказали маленькую талерочку, да? маленькую. Маленькую. И одно ребро. Великая. А глядите, вот так зробимо. О! Ребрышко вот такое. Оп. Собі. Зараз.
захапіў кавалачак. А ці мамы-то гатавалі, ці сырога елі, як думаеш? Страганінку, напэўна. Не, один навуковец сказаў, вот такая скура, дзе ты яе прыгатуеш. Да? Ну, не ведаю. Ну, трошки таўсцей за парсючка. Так, ну што, боршчык мы, напэўна, прыбярым. Што ён тут будзе нас дражніць яшчэ далей. Так, Іван Іванович, глядзіце, вам лыжка адразу са смятанай. Не, мне б сюды трэба было пакласці і ўсё. А сюды борщ трэба было пакласці? Так. А я вось так. Опа. Опа. Прощай, фігура. Ну, прощай, талія у нас уже... А, ой. Выбачайце. А лыжку магу гэту взяць? Так, так, бярыце, вы ж любіце сметанку адразу. Оп. Ну, Малыша. малыша. Ну, будьте здоровы. Бульбачка добра. А борщик? Але в руках не трымаеш. Хрустить. Гараченька. Трэба талерачка. Добра. Зараз мы пачнем, а потым перапынак зробім. Ой. Пашло? Пайшло, пайшло. Я б развітаўся, таму што вельмі смачна. Я кажу, борщ не дошь, там сурвачка. Ну, зараз мне будзе і цёпла. Уже Гэта так будзе прыдатна, калі сапраўды ось дрэннае надвор'е, а ў цябе такі гарачы боршчык. нікуды не трэба ісці. Ты Смачны. сядзіш, уключыў Ну. праграму, еш пакуль не запяеш, записываеш рэцэпты. Дасылаеш нам нешта сваё. Вось, сябры, ўсяго вам добрага, смачна есці і да сустрэчы. Да сустрэчы. Пакуль.